Зараз мы пераходзім да першай панелі. Таму вітаю всіх, шановное господарство. Hello to everyone. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Меня зовут Кирилл, и я отвечаю за координацию этой конференции. По этой причине вчера многие из вас получили много спама от меня. У нас была техническая ошибка, и я прошу прощения за возможные неудобства. Кажучи пра гэтую канферэнцыю, я бы хацеў адзначыць, што яе адметнасць у тым, што ў нас атрымалася сабраць такую разнастайную аўдыторыю. Тут прадстаўлены ўсе тры галіны ўлады, тут прадстаўлена грамадзянская супольнасць, у тым ліку праваабарончыя арганізацыі, тут прадстаўлены незалежныя СМІ, а таксама тут ёсць людзі, якія ставяць пад пытанне права існавання беларускай мовы, кажуць, што беларуская мова гэта штучная мова, і нават мы атрымалі адзін каментар у рэгістрацыі, адзін чалавек напісаў, што ён не верыць, што яго запросяць на гэту канферэнцыю. Але дарма, мы запрасілі ўсіх, таму што для нас варта стварыць такую пляцоўку, дзе збіраюцца розныя людзі з рознымі поглядамі, з рознымі досведамі. Як вы ведаеце, у сістэме адукацыі мае месца гендерны дысбаланс. І наша панель дэманструе тое, што ў сферы адукацыі пераважная большасць гэта жанчыны. На нашай панелі будзе 4 чалавека, 4 жанчыны, 3 з іх больш-менш прадстаўляюць сферу адукацыі. У нашай панелі будзе 4 выступа. Гэта прыкладна 30-40 хвілін, і потым мы рэшту пакінем на сесію пытанняў і адказаў, бо мы хочам максімальна выкарыстоўваць той патэнцыял аўдыторыі, які мы маем. І пачнем нашу панель з прамовы агульнай сітуацыі ў сферы адукацыі, а таксама будзе паглыбленне пытання дашкольнай адукацыі. Пасля гэтага мы перайдзем да ідэі стварэння нацыянальнага універсітэта. Потым мы абмяркуем, што робяць грамадзянскія арганізацыі для прасоўвання мовы, і скончым тым, што паглядзім, што адбываецца ў сферы заканадаўства, што перакладаецца на беларускую мову, што не перакладаецца, якія ёсць выклікі. І зараз я бы хацеў заклікаць нашых першых двух спікерак. Гэта Вольга Зелянко і Раіса Касянюк. Калі ласка. Добрый день, шановное господарство. Я представляю навукова-методычную установу Национальный институт адукации Министерства адукации Республики Беларусь. Працую намеснікам дырэктара по навукова-даследчай работе гэтай установы. Ну и моя задача дать такую агульную характарыстыку стану двухмоўя у сённяшняй сістэме адукацыі ў Рэспубліцы Беларусь. Вы ведаеце, што асноўны нарматыўны дакумент, які рэгулюе дзейнасць і функцыянаванне і развіццё сістэмы адукацыі, гэта кодекс аб адукацыі. У адпаведнасці з другім артыкулам гэтага кодекса адным з прыярытэтных напрамкаў дзяржаўнай палітыкі ў сферы адукацыі з'яўляецца забеспячэнне роўнасці беларускай і рускай моў. Падкрэсліваю, гэта прыярытэтны напрамак дзяржаўнай палітыкі. Нагадаю, што асноўнымі мовамі навучання і выхавання ў Рэспубліцы Беларусь з'яўляюцца нашы дзяржаўныя мовы беларуская і руская. Адпаведна, у сістэме адукацыі вылучаюць установы дашкольнай, агульнай сярэдняй адукацыі з беларускай мовай навучання і выхавання і установы з рускай мовай навучання і выхавання. Кодекс, дакладней не кодекс, а сама дзяржава гарантуе сваім грамадзянам права выбару мовы навучання і выхавання і адпаведна стварае ўмовы для рэалізацыі гэтага права.
У прыватнасці, у артыкуле 90 Кодекса аб адукацыі зафіксавана, што мова навучання і выхавання вызначаецца заснавальнікам установы адукацыі з улікам пажаданняў саміх навучэнцаў або іх законных прадстаўнікоў, калі гэтыя навучэнцы непаўнагадовыя. Вывучэнне абедзвюх дзяржаўных моў, як беларускай, так і рускай, для большасці навучэнцаў з'яўляецца абавязковым. Там ёсць выключэнні для замежных грамадзян, для некаторых навучэнцаў з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця, але ў цэлым абедзве дзяржаўныя мовы, падкрэсліваю, абавязковыя для вывучэння, пачынаючы з дзіцячага садка. Пры атрыманні ўжо далей на наступных узроўнях адукацыі, прафесійна-тэхнічнай адукацыі, сярэдняй спецыяльнай, вышэйшай адукацыі, вывучэнне беларускай мовы з'яўляецца абавязковым. Як забяспечваецца вось гэта права грамадзян на выбар мовы навучання і выхавання? Па-першае, зноў-такі ў адпаведнасці з Кодэксам аб адукацыі, гэта права гарантуецца развіццём сеткі устаноў адукацыі або асобных класаў і груп у гэтых установах з беларускай і рускай мовамі навучання і выхавання. Гэта першы шлях. Другі шлях забеспячэння гэтага права – гэта навукова-метадычнае забеспячэнне адукацыйнага працэсу. Я гавару зараз пра нарматыўнае прававое забеспячэнне, пра выданне, на пачатку, зразумела, распрацоўку, а потым выданне вучэбных праграм, вучэбных дапаможнікаў, метадычных дапаможнікаў для настаўнікаў як на беларускай, так і на рускай мовах. Што да установы, якую я прадстаўляю, Нацыянальны інстытут адукацыі, то мы якраз і займаемся распрацоўкай вось гэтага навукова-метадычнага забеспячэння адукацыйнага працэсу ва ўстановах дашкольнай, агульнай сярэдняй і спецыяльнай адукацыі. Паколькі мы вырашылі, так скажам, пазнаёміць шаноўную аўдыторыю з тым, што робіцца нашым інстытутам, то мы спынімся на двух узроўнях адукацыі. Гэта ўзровень дашкольнай адукацыі і ўзровень агульнай сярэдняй адукацыі. Мы разумеем такую пэўную складанасць і унікальнасць моўнай сітуацыі ў нашай краіне, якая характарызуецца блізкароднасным беларуска-рускім білінгвізмам. І усе людзі, нават тыя, хто не мае педагагічнай адукацыі, разумее, што у сувязі з такой моўнай сітуацыяй у працэсе навучання і выхавання ва ўстановах адукацыі патрабуецца стварэнне спецыфічнага адукацыйнага асяроддзя і адмысловая арганізацыя адукацыйнага працэсу, якая абумоўлена неабходнасцю засваення вучнямі і выхаванцамі, калі гаворым пра ўстановы дашкольнай адукацыі, дзвюх дзяржаўных моў. З гэтай мэтай у абноўленую вучэбна-праграмную дакументацыю адукацыйнай праграмы дашкольнай адукацыі сёння унесены пэўныя змены. У прыватнасці, я яшчэ раз, можа, для тых, хто не вельмі так дакладна усведамляе сабе, як выглядае сітуацыя ў рэальнасці, можа, такой мовай больш простай адыйду ад афіцыйнай мовы, патлумачу, што ў нас ёсць дзіцячыя садкі, буду гаварыць так, з рускай мовай навучання і выхавання і дзіцячыя садкі з беларускай мовай навучання і выхавання. Дык вось, яны працуюць па пэўных вучэбных праграмах. Праграма
вучэбная адна, але там ёсць спецыфічныя адукацыйныя галіны, развіццё маўлення і культура маўленчых зносін. Вось гэта праграма, адукацыйная галіна прадугледжана для засваення у дзіцячых садках з рускай мовай навучання і выхавання. А адукацыйная галіна развития речи и культура речевого общения прадугледжана для засвоения ў дзіцячых садках з беларускай мовай навучання і выхавання. Адпаведна, ёсць тыпавы вучэбны план, у якім выдзелена пэўная колькасць гадзін на засваенне вось гэтых адукацыйных галін. Але тыя, хто працуе у гэтых установах адукацыі, так скажем, сваю ўсю работу на працягу дня умоўна падзяляюць на рэгламентаваную і нерэгламентаваную дзейнасць. Дык вось вучэбным планам рэгламентуецца колькасць гадзін, якая рэалізуецца ў спецыяльных умовах, на спецыяльных занятках. Гэта і называецца рэгламентаваная вучэбная дзейнасць. Аднак ёсць яшчэ і нерэгламентаваная вучэбная дзейнасць, у прынцыпе дзейнасць, адукацыйная дзейнасць. Дзеці ідуць на прагулку, дзеці проста уступаюць у працэс камунікацыі не на спецыяльных занятках. І выхавальнік, улічваючы адукацыйныя патрэбы гэтых дзяцей, мае права дапаўняць тыя звесткі, якія дзеці атрымалі падчас рэгламентаванай навучальнай дзейнасці, арганізацыі вось гэтых этапаў рэжыму дня на беларускай мове навучання. Адпаведна, вывучаюць у дзіцячых садках і з рускай, і з беларускай мовай навучання творы і рускай, і беларускай дзіцячай літаратуры. Усё гэта зафіксавана у той вучэбнай праграме дашкольнай адукацыі, пра якую я гаварыла вышэй. Што да устаноў агульнай сярэдняй адукацыі, то сітуацыя вельмі падобная. Ёсць тыпавы вучэбны план для устаноў агульнай сярэдняй адукацыі з беларускай і рускай мовамі навучання і выхавання. І вось у гэтым тыпавым вучэбным плане абсалютны парытэт для рускай і беларускай моў. Колькасць гадзін на вывучэнні рускай і беларускай моў аднолькавая. Больш таго, вучэбным планам прадугледжаны, акрамя абавязковага кампанента інварыянтнага, мы так яго называем на прафесійнай мове, яшчэ і так званы варыятыўны кампанент. Гэта факультатыўныя заняткі. Яны распрацаваны і па беларускай мове, і па рускай мове. Больш таго, распрацаваны не толькі вучэбныя праграмы факультатыўных заняткаў, а цэлыя вучэбна-метадычныя комплексы, якія ўключаюць і праграму, і дыдактычныя матэрыялы для вучняў, і метадычныя рэкамендацыі для настаўнікаў. Тыпавым планам прадугледжаны так званыя стымулюючыя і падтрымліваючыя заняткі. Гэта заняткі, якія праводзяцца з улікам індывідуальных патрэб канкрэтных вучняў. Акрамя таго, па ўсіх вучэбных прадметах, я кажу зараз не толькі пра вучэбныя прадметы беларуская мова, руская мова, выдаюцца вучэбныя дапаможнікі на абедзвюх мовах. Гэта абавязковае патрабаванне, таму што ў нас ёсць установы агульнай сярэдняй адукацыі як з рускай, так і з беларускай мовамі навучання і выхавання. Ну і адносна нядаўна, ужо 2 гады, як Міністэрствам адукацыі рэкамендавана, ну ці я нават скажу так, дазволена, прадастаўлена магчымасць, пачынаючы з 8 класа, выбіраць вывучэнне любога вучэбнага прадмета, у тым ліку беларускай мовы, рускай мовы,
мовы на павышаным узроўні, пачынаючы з 8 класа, у межах агульнай колькасці гадзін, вызначаных санітарнымі правіламі і нормамі. Ну, вось такая агульная сітуацыя па вось гэтых двух узроўнях адукацыі. Калі ёсць пытанні, я гатова. Дякую, Отказать. Ольга. Пытанні будуць пасля всіх выступаў. А Раіса, у вас є що додати? Я агучыла сітуацыю дашкольнай Окей. адукацыі. Дякую. Тады далей прапаную працягваць пытанне адукацыі. Пачнем з ідэі стварэння нацыянальнага універсітэта. Лена, Анісім, калі ласка. Добрый дзень, шановныя сябры. Но у мяне трошкі шырэй гучыць тэма. Гэта як дзейнасць грамадскіх арганізацый па забеспячэнню правоў беларускамоўных грамадзян ва ўмовах дзяржаўнага білінгвізму. І пачаць я хочу з таго, што на пачатку дзейнасці незалежнай краіны Рэспубліка Беларусь у 1991 годзе быў прыняты закон аб мовах, у якім беларуская мова абвяшчалася адзінай дзяржаўнай мовай. Адпаведны статус быў замацаваны ў Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь 1994 года. У сферы адукацыі ў гэты перыяд большы школ мелі статус устаноў адукацыі з беларускай мовай навучання. І калі б гэты стан захоўваўся, то сёння сітуацыя з беларускай мовай у нас была б такая, як у Польшы з польскай, у Францыі з французскай, у Расіі з рускай. Аднак, пасля рэферэндуму 1995 года у нашай краіне былі абвешчаны дзве дзяржаўныя мовы – беларуская і руская. Нягледзячы на юрыдычны аспект роўнасці моў, на практыцы гэта ператварылася ў дыскрымінацыйны стан беларускай мовы. Родная мова шматлікіх пакаленняў беларусаў знікла з інфармацыйнай прасторы. Імкліва губляла свае пазіцыі ў сферы адукацыі. Паступова сыходзіла з законатворчай дзейнасці. Грамадскае аб'яднанне таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны па сваёй штодзённай дзейнасці адчула незадаволенасць такой сітуацыі па шматлікіх зваротах не толькі сваіх сяброў, членаў арганізацыі, але і іншых грамадзян. Так, у сувязі з тым, што ў Беларусі адсутнічалі і адсутнічаюць дасюль установы вышэйшай адукацыі на беларускай мове навучання, быў ініцыяваны збор подпісаў грамадзян з патрабаваннем адкрыць універсітэт з беларускай мовы навучання. Пад гэтай ініцыятывай у канцы 90-х гадоў мінулага стагоддзя на пачатку гэтага стагоддзя падпісалася звыш 55 тысяч чалавек. Аднак ніякіх захадаў у гэтым накірунку з боку дзяржавы зроблена не было. Права на адукацыю на роднай мове для сваіх дзяцей бацькі павінны падмацоўваць спецыяльнымі захадамі, пісаць адмысловую заяву, падбіраць школу, пісаць адпаведныя абвесткі і шукаць бацькоў-аднадумцаў для таго, каб забяспечыць напаўняльнасць у класе. Зразумела, што такі стан рэчаў зусім не адпавядае духу дзяржаўнага двухмоўя. Сябры нашай арганізацыі час ад часу на сваіх мерапрыемствах, круглых сталах, канферэнцыях абмяркоўвалі канкрэтныя сітуацыі і канстатавалі пагаршэнне стану дзяржаўнасці беларускай мовы ў многіх сферах грамадскага жыцця. Асаблівую занепакоенасць выклікала сітуацыя ў адукацыі, інфармацыйнай прасторы і заканадаўстве. У сувязі з гэтым наша арганізацыя распрацавала сваю стратэгію дзейнасці ў 21 стагоддзі. Гэта тое, што пераклікаецца з тымі рэкамендацыямі, якія нам сёння былі раздадзены. Так, згодна з гэтым дакументам, таварыства беларускай мовы запачаткавала стварэнне спадарожнікавага каналу з вяшчаннем на беларускую мову, выдала некалькі размоўнікаў: беларуска-англійскі, англійска-беларускі, беларуска-шведскі, шведска-беларускі. Ініцыявала пераклад правіл дарожнага руху на беларускую мову. Дзякуючы вось апошняй гэтай ініцыятыве, кожны ахвотны сёння мае магчымасць вывучаць правілы дарожнага руху і рабіць праверку іх ведання на беларускай мове. Але, на жаль, пакуль яшчэ не зацверджана права здаваць экзамены на беларускай мове ў Дзяржаўтаінспекцыі, хаця адпаведныя праграмы ўжо там распаўсюджаны. Асобнай увагі заслугоўвае ініцыятыва па ажыццяўленні праекта па распрацоўцы курса «Беларуская мова як замежная». Невялікім калектывам на працягу года
Пры нашай арганізацыі былі распрацаваны і выдадзены 6 кніг тэстаў для ацэнкі валодання беларускай мовы. Гэтыя кнігі запатрабаваны многімі выкладчыкамі, якія працуюць са студэнтамі ці іншымі грамадзянамі, што маюць намер вывучаць беларускую мову як замежную. І сёння я лічу, што ўжо варта задумацца для таго, каб рэальна стварыць цэнтр для выдачы сертыфіката на веданне беларускай мовы. Ужо звыш, напэўна, 15 гадоў у нашай краіне 21 лютага адзначаецца Міжнародны дзень роднай мовы, які заснаваны па рашэнні ЮНЕСКО. І я думаю, што вы ўсе ведаеце, Владзімір Рыгорович Шчасны, які тут прысутнічае, у свой час узначальваў камітэт і, канешне, спрычыніўся да таго, каб гэты дзень, Міжнародны дзень роднай мовы ў Беларусі набыў свой адпаведны статус. Адной з традыцыйных формаў для нашай арганізацыі з'яўляецца правядзенне ў гэты дзень агульнанацыянальнай дыктоўкі. Як правіла, она праходзіць у некалькі этапаў, і хочу сказаць, што там, дзе ў нас вельмі актыўныя арганізацыі, прыкладам у Магілёве, у Лідзе гэта можа ахопліваць некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Ну і цяпер я перайду непасрэдна да той ідэі, пра якую зараз была агучана. Гэта ідэя стварэння беларускамоўнага універсітэта. Як я ўжо казала вышэй, пад гэтай ініцыятывай паставілі свой подпіс звыш 55 тысяч чалавек. 15 сакавіка 2018 года па рашэнні Рады таварыства беларускай мовы быў зарэгістраваны універсітэт імя Ніла Гілевіча як прыватная установа вышэйшай адукацыі з навучаннем на беларускай мове. На сённяшні дзень дзейнасць універсітэта ажыццяўляецца па некалькіх накірунках. Гэта і правядзенне курсаў па асобных прадметах, распрацоўка і выданне падручнікаў, а таксама вучэбна-метадычных комплексаў. Ужо пададзены дакументы на атрыманне ліцэнзіі для ажыццяўлення набору студэнтаў на асобныя спецыяльнасці для іх далейшага навучання на беларускай мове. Мы чакаем, канешне, станоўчае рашэнне, але калі яго не атрымаецца сходу, будзем працаваць далей. Але ў усялякім разе гэтая ініцыятыва будзе ажыццёўлена, можна ў гэтым не сумнявацца. Маглі б яшчэ шмат што распавядаць пра разнастайныя ініцыятывы і праекты, якія ажыццяўляюць розныя грамадскія арганізацыі, а таксама асобныя актывісты. Гэта і дзейнасць курсаў для дзетак, распрацоўка і выданне разнастайных дыскаў з музычнымі творамі беларускамоўных аўтараў, кніг, у тым ліку перакладзеных з іншых моў. З пашырэннем IT-тэхналогій з'явілася шмат людзей, якія ствараюць праграмныя прадукты альбо перакладаюць іх на беларускую мову. Гэта ўсё шмат усяго чаго робіцца, але гэта робіцца менавіта ў грамадскім сектары. І таму кожны дзень у нас з'яўляецца шмат новых ініцыятыў і ідэй. Пры ўсім пры тым мы мусім зазначыць наступнае. Адсутнасць у дзяржаўнай палітыцы рэальных планаў па выпраўленні сітуацыі з выкарыстаннем беларускай мовы не спрыяе яе пашырэнню. Наадварот, сёння мы мусім зазначыць, што гэты моўны дысбаланс дрэнна адбіваецца на дзяржаўным суверэнітэце. І як бы нам не хацелася, намаганнямі толькі грамадзянскай супольнасці наўрад ці ўдасца вярнуць беларускую мову ў сферу афіцыйную ужытку і забяспечыць ёй поўнафункцыянальны статус. Толькі канкрэтныя меры на самым высокім дзяржаўным узроўні могуць вярнуць мове тытульнай нацыі нашай краіны і яе натуральнае выкарыстанне ў штодзённым жыцці. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй, Алена. Як мы бачым, пра якую б сферу мы не казалі, ці то правіла дарожнага руху, ці то адукацыя, мы заўсёды кажам пра заканадаўства. Таму я прапаную працягнуць гэтую тэму, паглыбляцца ў яе, і да мікрафона запрашаю Ганну Кулеш, прафесара кафедры беларускага мовазнаўства БДУ. Калі ласка. Я тут уключуся. Так. Дякую. Шановні удзельнікі канференцыі, дзякую. Перш за ўсё хочу падзякаваць арганізатарам канференцыі за магчымасць
прысутнічаць на гэтай канферэнцыі, удзельнічаць у ёй і выказаць некаторыя свае меркаванні па разгляданых тэмах. Ну, як і перш за ўсё хачу сказаць, чаму я выбрала менавіта размову пра гэтую сферу, пра юрыдычную сферу. Па-першае, самае галоўнае, таму, што выкарыстанне мовы ў гэтай сферы пацвярджае яе рэальны статус. Не статус дэ юрэ, які мае беларуская мова ў нашым грамадстве, а статус дэ-факта. І па тым, як выкарыстоўваецца беларуская мова ў юрыдычнай сферы, мы можам меркаваць аб тым, наколькі рэальны яе гэты статус. І па-другое, чаму я выбрала менавіта такую тэму свайго паведамлення, таму што ўжо каля 20 гадоў я займаюся вывучэннем лінгвістычных асаблівасцей беларускамоўных заканадаўчых тэкстаў, створаных у 20 стагоддзі. Ну і сваё паведамленне я планавала і пачну, як планавала, як і некаторыя мае папярэднікі, з канстатацыі таго факта, што ў нашай краіне выкарыстанне беларускай і рускай моў у юрыдычнай сферы мае альтэрнатыўны парадак. І гэты парадак замацаваны на моўным узроўні. Прабачце, на заканадаўчым узроўні. Вось сёння гаварылі, ўжо прыпаміналі закон Рэспублікі Беларусь аб мовах у Рэспубліцы Беларусь, але яшчэ ёсць закон аб нарматыўных прававых актах Рэспублікі Беларусь. Вось апошняя яго рэдакцыя датуецца 2018 годам. Дык вось гэтае і ў дужках або, якімі вербальна выяўляецца альтэрнатыўны парадак функцыянавання беларускай мовы ў афіцыйнай сферы, гэты парадак, як ужо і казалі мае папярэднікі, не гарантуе рэалізацыю гарманічнага двухмоўя, гарантаванага Канстытуцыяй Рэспублікі Беларусь. Наадварот, ён адкрывае шырокія магчымасці выкарыстання толькі адной мовы без абавязковага ўжывання другой. І спецыялісты ў галіне права на гэтую акалічнасць неаднаразова звярталі ўвагу. У пацвярджэнне сваіх слоў я магу прывесці публікацыі аднаго з вядомых у Беларусі юрыстаў, Рыгора Алексеевича Васілевіча, доктара юрыдычных навук, загадчыка кафедры канстытуцыйнага права Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Вось у навукова-практычным каментарыі да закона, які я ўжо называла, аб нарматыўных прававых актах, ён адзначыў, што вось такі стан, альтэрнатыўны парадак такі супярэчыць Канстытуцыі. І на яго меркаванне абавязковае павінна быць правіла аб прыняцці і выданні нарматыўных прававых актаў на дзвюх дзяржаўных мовах. І ў якасці пазітыўнага прыкладу ў гэтым плане аўтар каментарыя прыводзіць рашэнні Канстытуцыйнага суда, якія заўсёды выдаюцца на беларускай і рускай мовах. І гэта сапраўды так. Вы можаце ў гэтым пераканацца, калі зойдзеце на сайт Канстытуцыйнага суда. Дарэчы, на гэтым жа сайце мы можам знайсці
пасланне Канстытуцыйнага суда да парламента Рэспублікі Беларусь, якое было зроблена яшчэ адразу пасля прыняцця другой рэдакцыі, папраўленай рэдакцыі закона аб мовах, у якім у гэтым пасланні звяртаецца ўвага на тое, што неабходна ліквідаваць гэты альтэрнатыўны парадак выкарыстання беларускай і рускай моў. Ну і, дарэчы, Рыгор Алексеевич у той час быў старшынёй Канстытуцыйнага суда. У сваіх публікацыях правазнаўцы адзначаюць, што такая супярэчлівая сітуацыя склалася і з мовай іншых сфер юрыдычнай практыкі, у прыватнасці у судаводстве, у пракурорскім наглядзе. І у выніку ў рэспубліцы практычна адсутнічаюць апублікаваныя на беларускай мове выдадзеныя і прынятыя ў апошнія гады указы і дэкрэты прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, законы Рэспублікі Беларусь, пастановы Савета міністраў. І таксама ў правапрымяняльнай дзейнасці пракурора крайне рэдкія акты пракурорскага нагляду складаюцца на беларускай мове. Дык вось, сёння ўжо мы чулі ў дакладах удзельнікаў канферэнцыі пра тое, што неабходна ліквідаваць гэты парадак, але задача, як гэта зрабіць, калі нават ніякай рэакцыі ад дзяржавы не было на зварот Канстытуцыйнага суда. Для паспяховага вырашэння праблемы парытэтнага выкарыстання беларускай і рускай моў якраз вось перадусім патрабуецца заканадаўча замацаваць патрабаванне аб абавязковым афіцыйным апублікаванні прававых актаў на абедзвюх мовах. Гэта з аднаго боку. А з другога боку спецыялісты ў галіне права гавораць аб складанасці на цяперашні момант паўнавартаснага выкарыстання беларускай мовы ў юрыдычнай сферы. І гэтая складанасць, на іх меркаванне, узнікае з-за таго, што адсутнічае дастатковая беларускамоўная платформа. Я цытую публікацыю дацэнта кафедры крымінальнага працэсу і пракурорскага нагляду Беларускага дзяржаўнага універсітэта Анатолія Сенько. Гэта быў яго артыкул «Лингвистическое обеспечение норм законодательства о языке судопроизводства». Так вось ён піша пра тое, што адсутнічае дастатковая беларускамоўная платформа для пераходу да суцэльнага афіцыйнага апублікавання прававых актаў на абедзвюх дзяржаўных мовах. І найперш пад стварэннем беларускамоўнай платформы у гэтай публікацыі маецца на ўвазе складанне беларуска-рускіх і руска-беларускіх слоўнікаў юрыдычных тэрмінаў, якія б мелі нарматыўны статус. Ну, мне могуць людзі дасведчаныя запярэчыць, што такі слоўнік у нас ёсць. Сапраўды, на інтэрнэт-партале «Правабай» мы можам карыстацца трохмоўным слоўнікам, руска-беларуска-англійскім слоўнікам юрыдычнай тэрміналогіі. Гэты слоўнік змяшчае каля 30 тысяч рэестравых адзінак. І, канешне, гэта вельмі каштоўная крыніца тэрміналогіі.
Гэта вельмі важная праца, якая вядзецца з 2012 года, менавіта першы раз у 2012 годзе матэрыялы гэтага слоўніка былі выкладзены на партале Правабай. Ну, напэўна, юрысты актыўна карыстаюцца гэтай крыніцай, але пры гэтым дазвольце сказаць, што канцэпцыя гэтага слоўніка не адпавядае патрабаванням і прынцыпам укладання лінгвістычнага слоўніка перакладнога тыпу. І я паспрабую на адным прыкладзе коротка растлумачыць, чаму я так лічу. Ну вось, праілюструю сваё меркаванне на прыкладзе слова «содержание». У пошукавы радок уводзім слова «содержание» і хочам знайсці адпаведныя пераклады на беларускую і англійскую мову. Для гэтага слова ілюстрацыйным матэрыялам з'яўляецца 44 выразы, якія утрымліваюць слова «содержание». Аліменты на содержание супруга, аліменты на содержание дзяцей і гэтак далей. Незаконнае содержание пад стражай і іншыя вось такія словазлучэнні. Яны размешчаны ў алфавітным парадку адносна першага слова. Ну, затым, клікнуўшы на любы з гэтых выразаў, мы можам атрымаць далейшую інфармацыю. І вось, напрыклад, калі мы клікнем, допустим, на тэрмін «содержание образования», мы убачым структуру гэтага слоўнікавага артыкула. Ён складаецца з 3 частак. Першая частка – найменаванне тэрміна. Даецца рускі, беларускі, англійскі адпаведнікі. Ну, на жаль, тут чамусьці адсутнічае англійскі адпаведнік, ёсць беларускі. И приводится нормативное означение, нормативное определение. Это нормативное означение взято с документа. Тут написано: содержание образования – это комплекс научных сведений, знаний, навыков и способов действий, которым обучаются и которые осваивают учащиеся учебных заведений в рамках общего профессионального художественного образования. Затым ніжэй, вот тое, што самым дробным шрифтом і, відаць, не читаецца з залы, тут называецца крыніца, прававы акт, з якога ўзята гэта азначэнне. Затым ідзе частка асацыятыўныя связі. Гэта значыць, прыводзяцца тут тэрміны, якія тэматычна звязаныя з загалочным тэрмінам «содержание образования». Такім чынам, вы ўжо цяпер наглядна уяўляеце, як выглядае слоўнікавы артыкул у гэтым онлайн-слоўніку. Вы маглі заўважыць, што на беларускай мове тут даецца толькі сам тэрмін непасрэдна. Ніякай іншай інфармацыі на беларускай мове няма. Ну і гэта натуральна, могуць патлумачыць, што вось гэтая канцэпцыя развіцця, гэты дакумент напісаны на рускай мове, і таму ўзята ўсё і прыводзіцца на рускай мове. Гэта ўсё лагічна, канешне, але гэты слоўнік малапрыдатны для ўжывання ў лінгвістычным аспекце, для перакладу, для вывучэння асаблівасцей беларускай юрыдычнай мовы з-за адсутнасці лінгвістычных характарыстык тэрміна.
тут няма ні націскаў, ні граматычных характарыстык. Адсюль мы не атрымаем інфармацыю пра спалучальнасць слоў, пра не вызначаецца семантыка. Там прыведзены словазлучэнні, але ў гэтых словазлучэннях як мінімум 3 значэнні зафіксаваны. То як карыстальніку адрозніць, якое яму патрабуецца значэнне і які адпаведнік беларускі будзе для гэтага значэння. Карацей кажучы, у мяне склалася ўражанне, што хутчэй гэты слоўнік нагадвае карканданс у тым сэнсе, што тут выпісаны усе ужыванні слова у заканадаўчых тэкстах. Карканданс з элементамі перакладнога слоўніка. З элементамі, паколькі тут толькі прыводзіцца адно ўжыванне на беларускай мове. І, канешне ж, складанне слоўніка юрыдычнай тэрміналогіі – гэта вельмі складаная работа. Яна патрабуе сумесных намаганняў лінгвістаў, спецыялістаў у галіне права, а у склад лінгвістаў абавязкова яшчэ павінен уваходзіць і лексікограф, які валодае інфармацыяй пра дэталі стварэння слоўніка. Ну і калі выбраць вось такую найбольш у наш час зручную форму онлайн-слоўніка, то, канешне, яшчэ патрабуецца тут і спецыяліст у галіне камп'ютарных тэхналогій. Гэта адна з задач, якую я бачу актуальнай на сённяшні момант. Такім чынам, задача стварэння слоўніка юрыдычнай тэрміналогіі. Не менш важнай задачай, на мой погляд, з'яўляецца і падрыхтоўка у ВНУ спецыялістаў, якія маюць веды ў галіне юрыспрудэнцыі і ў той жа час валодаюць беларускай мовай. І філолагаў, якія маюць навыкі работы з заканадаўчымі тэкстамі. І ведаеце, што вось такія спецыялісты, юрысты, якія маюць філалагічную адукацыю, і лінгвісты, якія маюць юрыдычную адукацыю, у іншых краінах ёсць. Ёсць такія спецыялісты ў Расіі, ёсць такія спецыялісты на Ўкраіне. Я нават ведаю аднаго такога спецыяліста ў Беларусі, але толькі пакуль што аднаго. Гэта моя былая аспірантка, якая атрымала філалагічную адукацыю у нас на філалагічным факультэце ў БДУ, а затым у Акадэміі кіравання атрымала юрыдычную адукацыю. Дык вось, для падрыхтоўкі ў ВНУ такіх спецыялістаў варта было б увесці некаторыя дадатковыя курсы, хаця б факультатыўнага характару. На юрыдычным факультэце БДУ читаецца курс «Беларуская мова. Прафесійная лексіка». Такі курс читаецца не толькі ў БДУ і не толькі на юрыдычным факультэце. Такія курсы ёсць ва ўсіх ВНУ, на ўсіх факультэтах для студэнтаў усіх спецыяльнасцей. Але па колькасці гадзін гэты курс вельмі невялікі. Напрыклад, на юрыдычным факультэце, дзе я выкладаю беларускую мову, прафесійную лексіку, 6 лекцыйных і 24 практычныя гадзіны. І таму, на мой погляд, варта было б увесці хаця б факультатыў на юрыдычным факультэце больш шырокага плана, напрыклад, культура прафесійнага маўлення юрыста. Дарэчы, такія
курсы читаюцца ў расійскіх навучальных установах. А на філалагічным факультэце можна было б увесці зноў жа або факультатыў, або спецкурс па спецыфіцы юрыдычнага перакладу. І яшчэ адна задача лінгвістычнага забеспячэння, на мой погляд, вельмі важная. Это увядзенне абавязковай лінгвістычнай экспертызы. Справа ў тым, што лінгвістычная экспертыза звычайна выяўляе стылістычныя недахопы, парушэнні літаратурных нормаў на розных моўных узроўнях, устанаўлівае дакладнасць тэрміна ўжывання. Урэшце рэшт, спецыялісты, якія ажыццяўляюць лінгвістычную экспертызу, павінны сачыць за тым, каб нормы закона былі выкладзены зразумелай даступнай мовай. Для нашай сітуацыі асабліва важнай, я лічу яшчэ лінгвістычную экспертызу, таму што яна б магла засведчыць тоеснасць перакладнога і арыгінальнага тэкстаў законаў. Гэта так, вось пэўны калектыў робіць важную работу, перакладае кодэксы, яны змяшчаюцца на партале «Правабай», але, даруйце, гэтыя тэксты маюць сімвалічны характар, яны не могуць выкарыстоўвацца ў афіцыйным ужытку, таму што яны не з'яўляюцца афіцыйнымі. А вось лінгвістычная экспертыза магла б засведчыць гэтую тоеснасць і надаць афіцыйны статус беларускамоўным тэкстам. Я назвала толькі такія самыя папярэднія, бліжэйшыя задачы лінгвістычнага забеспячэння юрыдычнай сферы. І зразумела, што вось гэтыя задачы патрабуюць і падтрымкі адміністрацыйнага рэсурсу, і фінансавай падтрымкі, і таму інстытут мовазнаўства-1 або грамадскія арганізацыі не ў стане вырашыць гэтыя задачы. Але я вельмі спадзяюся, што яны з цягам часу будуць паспяхова вырашацца. Дзякую за ўвагу. Дякую, Ханна, за крытычны аналіз. Пачакайце. Я хацеў удакладніць, ці дайшоў да нас прадстаўнік Міністэрства інфармацыі? Не, окей, тады мы можам пераходзіць да сесіі пытанняў і адказаў. Так, я запрашаю ўсіх спікераў за стол тады. Ганна, может, а коллегу вы не будете запрашаць своих? Окей, я тады пойду сюды, а вось вам микрофон. Вось один и вось. Это как бы для... Ну, мы ж у сваіх выступах там крытычна трошкі выказаліся, цяпер чакаем крытыкі ад вас. Так, паважаны ўдзельнік канферэнцыі, у нас ёсць амаль што 20 хвілін да обеда, таму мы чакаем ад вас пытання. Калі ласка, падымайце руку, берыце мікрафон, прадстаўляйцесь, называйце сваю афіліяцыю і пытанне. Добрый день еще раз. Денис Тушинский, факультет международных адносін, Беларуская партия зеленых. Сапраўды, сёння і на гэтай панелі прыгучалі пэўныя крытычныя заўвагі. І мне б хацелася задаць пытанне, скажем так, to whom it may concern, для таго, хто б жадаў на яго адказаць. Пытанне о прычынах. А чаму у нас так шмат недахопаў у сферы раўнапраўя мовы? Дзякуй. Дзяніса, да пытання да спікера ў сэнсе, так? Калі ласка, хто можа адказаць? Ну, напэўна, мне трэба браць агонь на сябе, перш за ўсё.
Ну, у сваім выступе я часткова абазначыла, чаму у нас склалася такая сітуацыя. Вернемся мы да гісторыі, узгадаем пачатак стварэння незалежнай дзяржавы Рэспубліка Беларусь у найноўшым часе. Прыгадаем дзейнасць закона аб мовах, у якім беларуская мова была адзінай дзяржаўнай, і у якой быў распісаны парадак дзеяння і дзейнасць беларускай мовы як дзяржаўнай ва ўсіх сферах. І на гэта быў дадзены 10-гадовы тэрмін. Час абсалютна рэальны, які дазваляў вывучыць і пакаленне дзяцей, якія б далей пайшлі навучацца ў вышэйшыя ці сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. Аднак, на вялікі жаль, гэта сітуацыя, а нагадаю, у 92-94 годах у нас у Беларусі каля 75% школьнікаў навучалася на беларускай мове. Праблемы з тым зусім не было, в адрозненне ад сённяшняй сітуацыі. Я ведаю, што калі сярэдні мой сын ушоў навучацца ў школу, то праблемы выбраць школу, як гэта ёсць такі стандарт у сферы адукацыі, у крокавай даступнасці зусім не было. Можна было ці ў школу, ці ў гімназію, калі дзіця адпавядала, здавала адпаведныя экзамены. Можна было ў клас, які адкрываўся ў школе з рускай мовай навучання. Але такая сітуацыя працягвалася выключна да 95-го года, пасля таго, як прайшоў рэферэндум, школы пачалі губляць свой статус беларускай мовы навучання і проста пераводзіцца на рускую мову навучання. У адрозненне ад таго, што часам кажуць, на беларускую мову пераводзілі гвалтоўна, насамрэч гэта не было. Это магло быць хіба што толькі в асобных нейкіх школах. А ў цэлым сітуацыя была, успрымалася грамадствам абсалютна натуральна. Таму што все хацелі у новай незалежнай дзяржаве мець перспектывы для развіцця беларускай мовы. І улічваючы той факт, што на той момант было шмат вясковых школ, у якіх гістарычна беларуская мова выкладалася па ўсіх прадметах, і, дакладней кажучы, усе прадметы выкладаліся на беларускай мове. Многія сённяшніх акадэмікаў нашай нацыянальнай акадэміі навук Беларусі заканчвалі такія школы, і беларуская мова зусім не перашкаджала стаць адукаваным і паспяховым чалавекам. Перад правядзеннем 1995 года рэферэндумам, на якім было пастаўлена пытанне аб наданні роўнага статусу рускай мове як дзяржаўнай, сітуацыя кардынальна змянілася. І нягледзячы на тое, што тагачасныя дэпутаты Верхоўнага Савета Рэспублікі Беларусь, у прыватнасці Ніл Сімонович Гілевіч, які узначальваў тады таварыства беларускай мовы адначасова, заклікалі да таго, каб не праводзіць такі рэферэндум, не ставіць гэтае пытанне, даць магчымасць беларускай мове ўмацаваць свае пазіцыі ў грамадстве. Тым не менш, рэферэндум быў навязаны, і грамадства, палічыўшы роўнасць моў як юрыдычную роўнасць, трапіла ў пастку таго, пра што папярэджвалі нашы грамадскія дзеячы і пісьменнікі. Беларуская мова трапіла ў дыскрымінацыйны стан. Дзякую, Алена. Наступнае пытанне ў мяне будзе да вас. Я ведаю, што ў савецкі час Машэраў, кіраўнік Беларусі, неафіцыйна падтрымліваў распаўсюд беларускай мовы Беларусі. Чаму неафіцыйна? Таму што ён баяўся рэакцыі з боку Масквы. Сыходзячы са свайго досведу працы ў парламенце, ці актуальна гэтае пытанне нам сёння? Ці ёсць людзі, якія неафіцыйна падтрымліваюць беларускую мову? Дзякую.
Дякую. Ну, я думаю, што нам варта казаць не толькі пра тое, што неафіцыйна падтрымліваюць, нам варта казаць пра тое, што ёсць асобы, у прыватнасці міністр замежных спраў Рэспублікі Беларусь Владзімір Владзімірович Макей, які абсалютна публічна выступае ў абарону і за тое, каб беларуская мова пашырала сферу свайго ўжывання. Пэўнае спрыянне аказваюць і бізнес-структуры. Вось тут, напэўна, можам казаць пра тое, што гэтая падтрымка адбываецца, як правіла, не публічна, бо у сілу своеасаблівага стаўлення да людзей, якія падтрымліваюць беларускую мову, гэта часам успрымаецца як палітычны, напэўна, антаганізм ці нейкае палітычнае супрацьстаянне да ўлады, то гэта адбываецца больш так завуалявана. Тым не менш, я хочу прывесці прыклады зноў жа з дзейнасці нашай арганізацыі. Вось у нас ёсць часопіс «Верасень», які выдаецца выключна дзякуючы таму, што яго падтрымліваюць самаахвярныя, скажам так, людзі, але гэта часопіс для маладых і гэта часопіс творчасці маладых нашых аўтараў. Ці адказала я на ваше пытанне? Так, Дякую. Пытанне залі. Ярослав, калі ласка. Дзякую вялікі за вельмі цікавыя прэзентацыі і вельмі таксама цешуся бачыць, што вельмі канкрэтныя рэчы абмяркоўваюцца, канкрэтныя праблемы. Спадзяюся, што па выніках гэтай канферэнцыі атрымаецца наладзіць нейкія новыя кантакты для того, каб вырашаць гэтыя канкрэтныя праблемы. Таксама хацеў бы нагадаць пра тую паперку, якую вам раздалі з параўнаннем сістэмы ў Валіі і ў Беларусі, таксама з рэкамендацыямі, якія мы плануем уключыць у паперу, якая выйдзе праз, напэўна, 2 тыдні. І, магчыма, тут не ўсё правільна, магчыма, вы з чымсьці не згодныя, калі ласка, дайце знаць, калі ёсць нейкія заўвагі, ці ў прыватным парадку, ці падчас вашых выступаў. І мне падаецца, што адно з, магчыма, вельмі важных накірункаў для дасягнення рэальнага дзвюхмоўя – гэта дэпалітызацыя беларускай мовы. Бо дагэтуль ўсё ж такі гэта праблема існуе, і вось як мы даведаліся ад нашага эксперта з Валіі, таксама была такая праблема. Раней гэта разглядалася як нейкі момант супрацьстаяння, спрэчак, а цяпер гэта ўспрымаецца на тэхнічным узроўні, бо дасягнуты кансэнсус ва ўсім грамадстве. І маё пытанне звязана з тым, ці ёсць нейкая платформа, на якой дзяржаўныя установы, магчыма, недзяржаўныя органы могуць абмяркоўваць гэтыя пытанні, як дасягаць рэальнага дзвюхмоўя ў Беларусі. Дзякуй. Дзякуй, Ярослав. А да каго пытанне? Гаспадарня Ольга. У мікрафон, калі ласка. Я ў межах сваёй кампетэнцыі, звязанай са сферай адукацыі, магу сказаць, што ў нас функцыянуе нацыянальны адукацыйны партал adu.by. Ягоны адрас. Можна праз гэты партал задаць пытанне спецыялістам, у тым ліку і пытанні, звязаныя з функцыянаваннем беларускай мовы ў сферы адукацыі. Можна выказаць пэўныя прапановы. Мы пастаянна праз партал праводзім розныя віды апытанняў. Найперш, канешне, адрасаваны удзельнікам адукацыйнага працэсу, але гэта не толькі педагогі, як вы разумееце, не толькі вучні, гэта ў тым ліку і бацькі, бабулі, дзядулі. Так што, ў прынцыпе, калі тое пытанне, пра якое ідзе гаворка, Ярослав, усё, што звязана з функцыянаваннем беларускай мовы ў сферы адукацыі, гэта ўсё можа абмяркоўвацца на нацыянальным адукацыйным партале. Дякую, Вольга. Яшчэ пытанне з залі. Представьте, калі ласка. Добрый день, меня зовут Игорь Стучак, я представляю инициативу «Мова для мовы», я юрист, и у меня питание да прадстаўніка Міністэрства адукацыі. Ці лічыце вы, што правы беларускамоўных дзяцей, беларускамоўных грамадзян у сферы адукацыі забяспечаны ў поўнай меры, у той жа самай меры, як і ў рускамоўных?
Ну, я могу адказаць так. Дэ юрэ створаны ўсе ўмовы для таго, каб дзіця, вучань, малады чалавек атрымліваў адукацыю на той мове, на якой ён хоча яе атрымліваць, дэ юрэ. Але я ведаю, што адбываецца дэ-факта. Я ведаю скаргі людзей, якія сутыкаюцца з сітуацыяй, калі бацькі, ну, допустим, 6гадовага дзіцяці хацелі б, каб гэта дзіця вучылася ў беларускамоўным класе, але яму гэтым адмаўляюць. Памятаеце, я казала, што ў нас заканадаўча замацавана права прымаць рашэнне адносна мовы навучання заснавальнікам установы адукацыі. І людзі адмаўляюць на той падставе, што не хапае колькасці заяў, каб адкрыць клас. Дэ-факта такое бывае. Ну, гэта ўжо, так скажам, сітуацыя, якая такім чынам некарэктным, я б так сказала, вырашаецца на месцах. У выступленні спадарні Алены прагучала, што хацелася б, каб бацькі праяўлялі ініцыятыву у тым напрамку. Вось не я адзін хачу навучацца беларускай мове, вось нас ужо некалькі чалавек, давайце ствараць такіх клас. Гэта было б цудоўна. Сёння бацькі такія актыўныя ў сацыяльных сетках, у вайберы. Ну, сёння, мне здаецца, не праблема знайсці сабе аднадумцаў. Спадарня Ольга, я хочу вам сказаць, внесці такую карэктыву. Ці часта бацькоў пусцяць у школу, напрыклад, паразмаўляць, ці часта пусцяць, напрыклад, пісьменніка, там, навукоўца, грамадскага дзеяча для таго, каб паразмаўляць з бацькамі на бацькоўскім сходзе і заахвоціць іх да таго, каб аддаваць дзяцей у беларускамоўны клас. Вот гэта таксама вялікае пытанне, таму тут не трэба так все на бацькоў пераводзіць. Ситуация такая, что у Мінску ёсць, напрыклад, група з 20 і больш бацькоў, яны прыходили до міністэрства, до міністра Карпенкі, абмяркоўвалі гэту праблему, падавалі ў суды по дыскрымінацыі па моўнай прыкмеце, і пытанне не вырашылася. Дзеці павінны хадзіць у рускамоўныя садкі, класы, бо па месту жыхарства ім гэтыя садкі не адкрываюцца. Я паўтаруся, могуць быць цэлыя садкі, як вы гаворыце, установы адукацыі, могуць стварацца нават асобныя групы ці класы ва установах адукацыі з рускай мовай навучання. Юрыдычнае права людзі маюць. Ужо іншае пытанне, як яны карыстаюцца гэтым правам. Людзі карыстаюцца, але фактычна ўсё ж такі, калі людзей права... Давай дадзім іншым задаць пытанне. Ну, я могу адказваць толькі ў межах маёй кампетэнцыі. Мы умовы для гэтага ствараем. Ну, калі вы гаворыце, гэтыя бацькі дайшлі да міністра адукацыі, то наўрад ці я цяпер адкажу на ваша пытанне. Ну, такія створаны, што зараз толькі 10% дзяцей ў Беларусі навучаюцца, ходзяць у беларускамоўныя садкі. І мы, напрыклад, выдалі кнігу беларускамоўную, раздалі ва ўсе дзіцячыя садкі Слуцка. І апынулася так, што нават беларускамоўнай літаратуры ў садках не хапае. Дзякуй, Ігор, дзякуй. Дазвольце, калі ласка, некалькі слоў сказаць. Так, я думаю, што тут справа не толькі у недастатковай дзейнасці дзяржаўных органаў. Тут яшчэ самае галоўнае, самае балючае – это нігілізм моўны. Вось пра што гаварыў Александр Александрович у сваім выступленні. А чаму такая сітуацыя ўзнікла? Чаму такое стаўленне ў беларусаў да сваёй роднай мовы, да сваёй каштоўнасці? Адказ на гэтае пытанне мы знойдзем у гісторыі літаратурнай мовы беларускай. Дарэчы, я вось, акрамя таго, што займаюся лінгвістычнымі праблемамі заканадаўства, яшчэ студэнтам-філолагам выкладаю гісторыю літаратурнай мовы. І спецыяльна абавязкова ім чытаю такую тэму «Умовы фарміравання сучаснай беларускай літаратурнай мовы». Грунтуючыся
спыніўся на публікацыях лінгвістаў, навукоўцаў. Адной з цэнтральных такіх публікацый лічу публікацыю Аркадія Іосіфавіча Жураўскага і Івана Ігнатавіча Крамко «Характар выкарыстання беларускай мовы на пачатковым этапе яе фарміравання». Вось там выкладзены прычыны сённяшняй, цяперашняй сітуацыі з беларускай мовай. Сеялось семя глубоко, веками, корни в земле глубоко. Значит, тое закладвалася вельмі давно. І вывучыць гэтую сітуацыю, правесці некія асветніцкія мерапрыемствы ці што сярод насельніцтва ці праводзіць не для таго, каб знайсці вінаватых, а для таго, каб растлумачыць насельніцтву, што так было не заўсёды, што ў нас быў час, калі мы цанілі, шанавалі сваё. І трэба да гэтага вяртацца, іншага выйсця ў нас няма, каб захаваць сваю ідэнтычнасць. Вось я думаю, што вось прычына сыходзіцца ўсё-такі вось на гэтым, на нігілізме значнай часткі нашага насельніцтва. Дзякуй, Прычына нашых няўдач. Дякую, Ханна. І у нас апошняе пытанне ад Александра Лукашенка. Не пытанне, я хотел бы реплику одну. Микрофон. Шановные коллеги, я хотел бы вот реплику по относно пытаний и отказов. Я все-таки, так сказать, по своей натуре оптимист, але и скептик. Поэтому я хотел бы сказать, что вот те пытания, которые задавались, и те отказы, не все так просто, как было в пытаниях, как было во всех отказах. Потому что, конечно, я думаю, при всех относинах есть проблемы с открытием белорусскомовных групп у садках и классов чи школ. Так? Але я думаю, что при всех скептичных относинах системы нашей адукації, калі б набралася каля 10 чоловік, які жадаюць пайсці вучыцца ў беларускамоўным класе в одной школе, то ніякай праблемы з адкрыццём беларускамоўнага класа не было б. Это я просто гарантую со своего опыта. Я не знаю, як там у міністэрстве, но зразумела, что калі по одному человеку з розных районаў Мінска і кожны хоча, каб блізка ў яго двары была школа ці клас, гэта, конечно, проблема. Проблема тут такая есть. Поэтому, конечно, все, часто вот такие административные, чисто административные меры, яны приводят до вельмі негативных вынікаў. Разумееце, і гэта трэба, так сказать, да гэта трэба адносіцца вельмі асцярожна. Поэтому сёння, вот разумееце, што перш за ўсё павінна быць яшчэ, так сказать, як бы жаданне самого грамадства. Наша бяда ў тым, што у нас вельмі цяжка змяніць стэрэатыпы маўленчых паводзін. Я пра гэта гаварыў. А па-другое, ёсць такі яшчэ парадокс, статусу мовы, тому что я повторю, что державная мова часто не может атрымаць тых мер падтрымки, якія можа атрымаць лёгка мова нацыянальнай меншасці, а мова нацыянальнай большасці, хотя она реально патрабуе таких падтрымак, атрымаць их вельмі складана. И апошняе, что яшчэ я хотел, для того, каб, так сказать, вот большей ступени беларусізаваць нашу систему адукации, так, систему, все-таки треба думать не только про открытие, не просто про открытие классов и школ, а про падрыхтоўку базы для гэтага открытия. Нам сёння вельмі патрэбны настаўнікі, прадметнікі, якія могуць выкладаць свае прадшкольныя прадметы на беларускай мове. У нас не так много у Мінску беларускамоўных школ, гімназій і класаў, але я ведаю, наколькі востра стаіць праблема з тым, каб знайсці прадметніка, які можа выкладаць прадмет на гэтай мове. Па-другое, гэта яшчэ і вучэбна-метадычная база. Правильно, у нас ёсць падручнікі і самы такі вот мінімальны комплекс, так сказать, вучебных материалов по кожным предмете, але ці ёсць у нас полностью увесь вучебно-методичный комплекс по всех предметах на белорусской мове. Я не знаю, может он и есть, але я пока что гэта не володаю. Поэтому, шановные коллеги, я просто разумею вот и пафос, и жадання, так, але я просто говорю, что все меры, моўная сфера это вельмі деликатная сфера. И любые необдуманные кроки он может привести до вельми, так сказать, негативных вынікаў. Мы ведаем, так сказать, самые приклады и у близким замежжі, в далеким замежжі и так далее. Поэтому треба, так сказать, все гэтыя процессы, каб яны подмацоўвались папярэдняй падрыхтоўкай необходной базы и кадров, и вот этой, так сказать, фактологичной. Дякую.
Дякую, Александр. У нас уже вийшов час, нас чекає обід. І я пропоную Літаральна 2 секунды Александру Александровичу адказаць, што вось той вучэбна-метадычны комплекс, пра які вы казалі, Александр Александрович, ёсць па кожным прадмеце на рускай і на беларускай мовах вучэбная праграма, вучэбны дапаможнік для вучняў. Ёсць па кожным абсалютна прадмеце. Ёсць і багата. У мяне спіс толькі па дашкольнай адукацыі 53 найменні апошніх гадоў выдання. Гэта толькі па дашкольнай. Дякую, Вольга. Давайте аплодисментами подякуем за працу Вольги Зелянка, Ганні Кулеш і Олені Анісім. Дякую аудиторії за гэтую критичную розмову. Дякую. Всім приємно їсти.